Гэты чалавек са слаўнага магнацкага роду спрычыніўся да ўсіх важных падзеяў другой паловы 16-га стагоддзя. Ягонае жыццё – гэта адбітак таго часу. Мужны ваяр і гаспадарлівы кіраўнік, пісьменнік і мецэнат, варты прадаўжальнік годнай лініі нясвіжскіх Радзівілаў. Мікалай Крыштоф Радзівіл, вайсковы і дзяржаўны дзеяч вялікага княства літоўскага, быў сынам знакамітага Мікалая Чорнага. Сваю мянушку сіротка ён атрымаў з лёгкай рукі караля і вялікага князя Жагімонта Аўгуста. Бацькі Мікалая Крыштопа, Мікалай Радзівіл Чорнай, з жонкою выправіліся аднойчы ў вялікакняцкі палац. І выйшлі з пакоя, пакінуўшы там зусім маленькага Мікалая Крыштопа паглядзець на феерверк. Малое заплакала, і тут вялікі князь і кароль, і тут вялікі князь і кароль падышоў да ложачка, пагускаў малога і назваў яго сіроткам. Так гэтая мянушка і прыклеілася да Мікалая Крыштопа. Малады магнат, атрымаўшы выдатную адукацыю ва ўніверсітэтах Нямецчыны, вяртаецца на радзіму і насуперак запавету бацькі пераходзіць з пратэстантызму ў каталіцызм. У значнай ступені паспрыяў гэтаму вядомы прапаведнік-езуіт Пётр Скарга. Па іроніі лёсу, сын самага ўплывовага пратэстанта на нашых землях становіцца актыўным барацьбітом за чысціню каталіцкай веры. Вот дзейнасць Мікалая Радзівіла Сіроткі, яго жыццё паказвае тое, што ў нас пратэстантызм не быў ідэалогіяй новага стану буржуазіі. Ён быў магнацкай модай. Это прынеслі пратэстантызм, асноўным кальвінізм да нас з Малапольшы. Магнаты Вялікакняцтва Літоўскага, якія былі павязаны з малапольскімі магнатамі рознымі сувязямі сямейнымі, эканамічнымі і гэтак далей. Таму аказалася, лёгка іх было па новай навярнуць на каталіцызм. Таленавітыя прапаведнікі езуіты змаглі перацягнуць зноў у лона каталіцкай царквы, каталіцкага касцёла, Радзівіла Сіротку, і аказалася, што настолькі вялікі аўтарытэт гэтага роду, гэтага магната, што лягчэй было і далей навяртаць у каталіцызм іншую шляхту, драбнейшую, то есть Радзівіл паказаў прыклад. Нягледзячы на гэта, магнат быў адным з тых, хто актыўна адстойваў незалежнасць вялікага княства на Люблінскім сойме 1569 года. Удзельнічаў магнат і ў вайсковых дзеяннях. Спачатку ў Лівонскай вайне, а пазней у паходзе Стэфана Баторыя. Падчас аблогі Полацка Мікалай Крыштоф Сіротка быў цяжка паранены ў галаву. Менавіта пасля гэтага здарэння магнат паабяцаў сабе здзейсніць вандроўку ў Іерусалім да гроба Гасподня. І абяцанне сваё выканаў. Два гады Мікалай Крыштоф падарожнічаў па блізкім усходзе. Ягоны дарожны дзённік лёг у аснову кнігі «Перегрынацыя» Мікалая Крыштофа Радзівіла. Аўтара цікавіла ўсё – ад прыродных умоваў да гісторыі кожнай мясціны, і апісваў ён толькі тое, што бачыў на ўласныя вочы. Кажучы сучаснай мовай, кніга стала сапраўдным бестселерам свайго часу. Але найбольш Мікалай Радзівіл увайшоў у гісторыю не як дзяржаўны і вайсковы дзеяч, а як разважлівы і дбайны гаспадар. Я хачу адзначыць, што свой сучасны архітэктурны твар Нясвіж набыў якраз дзякуючы Мікалаю Радзівілу Сіротку, разумна распараджаючыся вялікімі багаццямі, атрымленымі ў спадчыну ад бацькі. Менавіта Мікалай Крыштоп запрасіў у Нясвіж італьянскага дойліда, славутага дойліда Яна, дакладней Джованні Марію Бернардоні, які і збудаваў
фарный костёл, у Нясвіжі збудував на узор відомого римського храму Ельджезу. Це, до речі, один з самих ранніх пам'ятників барокко во всій Речі Посполітої. Вельми цікавий пам'ятник. До речі, у підвалах цього костёла до сьогоднішнього дня заховуються труни нескольких десятків радзівілаў магнатського роду. Это уникальный выпадок для Беларуси, потому что у нас амаль все разрабованное. Вот я лечу, что эти труны, которые некранутыми лежат у подвалах Нясвіжского костела, это повод наш называться европейцами. С баннями Миколая Кристофа Радзівіла у 1586 годе Нясвіж отримал магдебурское право, а так само уласный герб. Щит поделены на две частки. У левой золотистого колеру полова черного орла, а у правой 10 косых полос блакитного, червоного и золотистого колеру. Ян Мария Бернардоні почав будувати замок і палац Радзівілаў, без яких ми так само тепер не можемо уявити нашої історії, нашої культури. У ті самі часи Нясвіж отримав ратушу з гандльовими рядами і некоторі інші архітектурні пам'ятники, які дійшли до нашого часу. Миколай Кристоф Радзівіл был одним из первых магнатов, кто провел у своих майонтках аграрную реформу. Так само магнат не шкодовал сродков на фундацию костелу и шпиталю. Ягоными намаганнями у 1603 годе была створена первая подробязная мапа Великого князства Литовского. 28 лютого 1616 года Миколай Кристоф Радзівіл-сиротка выправився у свой опошний шлях. Згодно его заповету, ховали магната у простой вопротце пилигрима. Коли будете у Нясвіжі, обов'язково знайдите у парку помнік Миколаю Кристофу Радзівілу-сиротку, а побач ви убачите помніки ягоним славутим сучасникам Яну Марію Бернардоні, дойліду і мастаку Томашу Маковському. Один з сучасників так написав з нагоди його смерті. Узнес святині Богу, крепості Айчині, колегію для наук, пристанок для гаротних і втікачов від світу, був славою у бої і святлом у раді, відвідав і познав землю. Коли б ми мели двух таких мужів,